Кніга прарока Езекіеля, раздзел 35. І прамовіў Господ да мяне гэтыя словы: Сын чалавечы, звярні аблічча тваё супраць гары Сеір і праракуй супраць яе і кажы ёй. Гэта кажа Господ Бог. Вось я супраць цябе, гара Сеір, і я выцягну руку маю супраць цябе і зраблю з цябе пустыню і пустэчу. Гарады твае зраблю руінамі, і станеш ты пустыняй, і даведаешся, што я Господ. За тое, што меў ты вечную варожасць і аддаў сыноў Ізраэля пад меч у час смутку іх, у час страшнай кары. Дзеля таго жыву я, кажа Господ Бог. Я аддам цябе ў кроў, і кроў будзе пераследаваць цябе, і паколькі ты крыві не ўзненавідзеў, кроў пераследаваць цябе будзе. І гару Сеір я ператвару ў пустыню і пустэчу, ды вынішчу на ёй усё жывое, і ўзгоркі яе я напоўню трупамі забітых. На ўзвышшах тваіх і ў лагчынах тваіх і ва ўсіх рэках тваіх будуць падаць пазабіваныя мечам. Я зраблю цябе вечнай пустыняй, і гарады твае будуць неабжытыя, і даведаецеся, што я Господ. За тое, што ты сказаў: абодва народы і абедзве зямлі будуць мае, і я вазьму іх ва ўласнасць, хоць там быў Господ. Дзеля таго жыву я, кажа Господ Бог. Я зраблю табе паводле гневу твайго і паводле зайздрасці тваёй, якую выказаў ты, маючы нянавісць да іх. І я стану вядомым сярод іх, калі буду судзіць цябе. Ды зразумееш ты, што я, Господ, пачуў усе твае знявагі, якія ты казаў супраць гор Ізраэля, кажучы: яны спустошаны, а дадзены нам на ежу. І ўзвысіліся вы адносна мяне вуснамі сваімі, і пракрычалі вы словы свае супраць мяне. І я пачуў гэта. Вось што кажа Господ Бог. На радасць усёй зямлі я ператвару цябе ў пустыню. Як цешыўся ты з прычыны таго, што спадчына дому Ізраэля была спустошана, гэтак я зраблю і з табой. Пустыняй станеш, гара Сеір і ўся Ідумея, і даведаюцца, што я Господ.